Вітаем, даражэнькія, з вами ў жывым эфіры раніца з Белсатам і ў студыі Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. Добрага дня усім. Сёння ў нас субота, 11 красавіка. У праваслаўных вялікая субота, дзень цішыны і спакою. Каця, цішыні і спакою. Кажуць, што ў гэты дзень нічога нельга рабіць. І нават птушкі гнёздаў не ўюць у чаканні ўваскрэшэння, у чаканні Вялікдня. То бок ты б хацеў сёння адпачыць, памаўчаць, а мы ціхенечка з нашымі гледачамі гэты эфір бы і зладзілі. Так, я разумею? Такая сітуацыя ў нас. Але ж трэба папрацаваць, спадар Дудзінскі. Мы яшчэ абавязкова вернемся да велікоднай тэмы і будзе прасвяточная такая размова з вельмі дасведчаным экспертам. Але вось пакуль жа мы проста абавязаны ўзгадаць адну вельмі сумную падзею. 15 гадоў таму, 11 красавіка 2011 года на станцыі Кастрычніцкая ў Менску адбыўся выбух, ад якога загінулі 15 асобаў і больш за 200 атрымалі раненні. Праз некалькі хвілінаў мы вернемся да падзеяў тых гадоў з экспертам, якога тады нават вінавацілі ў здзяйсненні гэтага тэракту. Але спачатку давайце разам нагадаем, як гэта ўсё было. Глядзім сюжэт. 11 красавіка 2011 года, 18:55. Выбух на станцыі Кастрычніцкая падзяліў гісторыю сучаснай Беларусі на да і пасля. 15 загінулых, сотні скалечаных і краіна, якая ў адно імгненне страціла адчуванне бяспекі. Але чым далей мы ад той даты, тым больш відавочна, афіцыйная кропка ў справе Канавалава і Кавалёва больш падобная да шматкроп'я. Ужо праз лічаныя гадзіны пасля трагедыі, калі ў тунэлях яшчэ стаяў пах дыму, на пероне з'явіўся Александр Лукашенко. Побач з ім маленькі сын Мікалай. У любой дэмакратычнай краіне спецслужбы ніколі б не дазволілі кіраўніку дзяржавы, а тым больш дзіцяці, увайсці ў эпіцэнтр месца, дзе адбыўся тэракт. Пакуль следчыя павінны былі збіраць доказы, па месцы злачынства крочылі боты, затаптываючы сляды, якія маглі б прывесці да сапраўдных заказчыкаў злачынства. Тэракт стаў зручную шырму для беспрэцэдэнтнага кантролю. Краіну накрыла хваля прымусовага збору адбіткаў пальцаў. Пад выглядам пошуку тэрарыстаў сілавікі стварылі татальную біяметрычную базу ўсяго мужчынскага насельніцтва Беларусі. Судовы ж працэс стаў іспытам для беларускай адвакатуры. Сёння варта згадаць тых, хто, нягледзячы на каласальны ціск сістэмы, спрабаваў захаваць прафесійную годнасць. Дзяржаўныя адвакаты Станіслаў Абразей і Дмітрый Лепрэтар сталі голасам сумневу. Менавіта яны звярталі ўвагу суду на нестыкоўкі. Відэазапісы з камераў назірання мелі прыкметы монтажу, а час, за які Канавалаў нібыта сабраў бомбу і пранёс яе ў метро, не супадаў з фізічнымі магчымасцямі чалавека. Афіцыйна Дмітрый Канавалаў і Уладзіслаў Кавалёў былі расстраляны ў сакавіку 2012-го. Аднак расследаванні кіберпартызанаў выявілі жудасныя разыходжанні. Дадзеныя сістэмы АЭС-пашпарт шакуюць. Даты расстрэлу ў базе не супадаюць з афіцыйнымі. Калі Кавалёў сапраўды жыў яшчэ 2 месяцы пасля абвешчанай кары, то што адбывалася за зачыненымі дзвярыма КДБ? Чаму ўсе рэчавыя доказы былі знішчаны з небывалай хуткасцю? Гэтыя пытанні застаюцца без адказу, як і пытанні аб сапраўдным матыве тэракту. Але сапраўднае правасуддзе яшчэ наперадзе. 15 гадоў дастатковы тэрмін, каб зразумець. Пакуль у справе аб выбуху ў метро ёсць сакрэтныя пратаколы і знішчаныя доказы, яна застаецца адкрытай ранай на целе нацыі. Памяць пра ахвяраў патрабуе не толькі жалобы, але і сумленнага адказу на пытанне, хто насамрэч падарваў менскае метро. А тым часам з намі на сувязі праваабаронца Павел Левіна, у якога ў красавіку 2011 года улады спрабавалі нават абвінаваціць у здзяйсненні выбуху ў менскім метро. Вітаем, спадар Павел. Добрый день. Мы вас бачым, мы вас чуем. Дзякуй вялікі, што сёння раніцай вы разам з намі. Спадар Павел, 11 красавіка 2011 года дзе вы былі і што адбывалася з вамі ў той дзень і ў наступныя гадзіны? Распавядзіце, як выглядала ваша асабістая гісторыя ў кантэксце гэтай трагедыі. 11 апреля я действительно находился в городе Минске и во второй половине дня выехал к себе домой в Витебск и, подъезжая к Орше,
мне позвонили и сказали, что вот что-то в районе метро Октябрьская что-то творится, якобы взрыв. Вот я зашел в соцсети, так сказать, и сказал, это паника какая-то, говорю, это такого не может быть. Ну и буквально через 3-5 минут уже пошла информация с фото, с видео, что произошел вот это страшное событие. Вот. И мне как раз-таки звонил очевидец, который говорил, у него родственники жили как раз вот в этом доме, который находится над магазином «Центральный», где находится станция метро Октябрьская. Вот он выскочил во двор и, в принципе, видел весь этот страх, как выбегали люди, как были скорые помощи, и он сам оказывал вот помощь людям, которые метались по проспекту, выбежав из станции метро. А спадар Павел, наколькі я ведаю, улады нават спрабавалі інкрымінаваць вам арганізацыю тэракта. Як гэта ўсё адбывалася? І вас затрымалі. У чым вас абвінавачвалі? Якія следчыя дзеянні праводзілі? Як доўга вы заставаліся пад ціскам следства? Я ведаю, вы адбылі тэрмін нават 15 сотняў ці... Да. Смотрите, мне опять пришлось попасть в Минск 19 апреля. Я должен был улетать в Стокгольм. Вот. Но позвонили коллеги-правозащитники, что на квартире, где они собрались рано утром там, попить чай, кофе, туда ворвалась милиция. Вот, и я приехал, так сказать, на эту разборку. Вот, и вот там меня фактически задержали. Сотрудники, которые были в этой квартире, сказали, что начальник Фрунзенского РОВД очень хочет меня видеть. Я говорю, если хочет видеть, пожалуйста, я здесь, пускай приезжает и меня увидит. После этого я был жестко задержан, брошен в микроавтобус, доставлен во Фрунзенское РОВД города Минска. И в отношении меня был составлен протокол по непосредственному подозрению в совершении уголовного задержания, по непосредственному подозрению в совершении преступления, вот, как раз-таки за теракт. И начались следственные действия, допросы, фотографирование, силовые снятия отпечатки пальцев, потому что я добровольно отказывался сдавать. И все это проходило довольно жестко под контролем тогда начальника Фрунзенского РОВД, ныне депутата Палаты представителей Гайдукевича. Вот. И когда я пытался следователю сказать, что вы же на всю страну уже объявили, что так называемые преступники задержаны, то в чем вы меня обвиняете? Мне было четко сказано, что я являюсь организатором данного преступления, что это я заказал вот это действие. Вот. И у меня, честно говоря, в тот момент был разрыв мозга, потому что я понимал, что, в принципе, вас ничего не надо доказывать. Скажут, что это ты. И только лет через 50, через 100, когда откроются архивы, вскроется какая-то правда. Правда, ни мне, ни моим родственникам, ни моим коллегам от этого легче не станет. Дык, а вам патлумачылі, чаму вас заподозрили? Як то бок, гэта было з-за таго, што вы патэлефанавалі свайму сябру, ці з-за вашай праваабарончай дзейнасці, ці, мабыць, былі нейкія іныя на гэта? Знаете, насколько сейчас помню, когда мне так говорили, я насчитал на пальцах 7
7 таких, так сказать, предъяв, если так можно сказать. Первое. Я оппонент власти. Оппонент власти. Я проходил службу в инженерных войсках, но инженерные войска – это те войска, которые связаны в том числе с минированием, с разминированием. Вот. Я по своей службе находился в том числе в Йеменской Арабской Республике. Это место, откуда там выходца Аль-Каиды, да. Вот. Я из Витебска. Мне было сказано, вы же из Витебска. Я говорю, в Витебске еще больше 300 тысяч населения живет, да. Вот. Вот какие-то такие вот маленькие штришки, вот их набралось 7, но я понимал, что, в принципе, для Белоруссии этого вполне может хватить для того, чтобы быть третьим в этом деле, или в этом деле могло быть и 5, 7, и 10 человек, как бы власть определила. Я не знаю, что сыграло, но я следователю сказал, говорю, вот вы занимаетесь просто ерундой, вы возьмите, позвоните в Витебский КГБ, вот они вам скажут, да, с кем я общался, где я питался, кого я посещал, и что я делал. Вот, и вам сразу станет известно, что понятно, что я к этому делу никакого отношения не имею. Не знаю, были ли такие звонки или не было таких звонков, но после где-то 8-часового допроса меня увели в другие кабинеты и начали составлять на меня протокол якобы за мелкое хулиганство, что я сам пришел во Фрунзенский РУВД и начал всех, в то время это было модно, когда гражданские активисты, правозащитники, независимые журналисты почему-то вот становились такими только люди, которые выражались нецензурной бранью в общественном месте. Так, Составили на меня такой протокол. у гэтым Что-что? выбачайся, у гэтым кейсе Да. ёсць яшчэ такое пытанне дзіўнае, мабыць, у вас ёсць як пракаментаваць, што адразу там менш чым праз гадзіну пасля выбуху ў метро з'явіўся Лукашенко, узяў з сабой малодшага Колю, і ў тыя часы і зараз гэта ўсё было вельмі падазрона, і як яно счытвалася тады, і ці было гэта нейкім пытаннем, чаму менавіта ён так упэўнены ў тым, што не будзе больш ніякага выбуху. І як гэта ўспрымаецца цяпер? Ці ёсць гэта нейкім сігналам, што не ўсё, як кажуць, адназначна ў гэтым кейсе? Для меня это до сих пор не все однозначно, потому что я из Витебска уже когда освободился, и вот эти, дайте я скажу, вот эти 10 суток сидел, я в принципе понимал, что у нас часто сажают по административке, да, которая потом переходит в уголовку, и я понимал, что эти 10 суток, которые я сижу, власти там пытаются найти какие-то, может быть, еще какие-то зацепки, связи и так далее. Наверное, не нашли, и поэтому я в конце концов вышел на свободу. Я все 10 суток держал голодовку протеста. Вот. А что касается этого события, то у меня до сих пор очень много сомнений. То, что Лукашенко с ребенком пришел на это место, и это вообще вопиющий факт. В мире такого не было. Вот. И многие другие моменты, которые вскрылись на судебном заседании, на которые я приезжал из Витебска в Минск. И больше всего меня поразило то, что когда потерпевшие, когда им предоставили последнее слово, да, вставали и говорили, обращаясь к так называемому высокому суду, что он не предоставил достоверных доказательств того, что люди, которые находятся в клетках, причастны к этому действию. То бок вы лічыце, на вашу думку, што былі парушаны правы чалавека падчас расследавання і судовага працэсу, так? Да, это однозначно, это однозначно, и тут даже Комитет ООН по правам человека подтвердил, что Коновалов не обращался
семья Ковалева обращалась, и комитет ООН по правам человека подтвердил, что права Ковалева были на справедливое судебное разбирательство были нарушены. Больш за тое И также было нарушено право на его жизнь. асуджаныя Кавалёў і Канавалаў былі расстраляныя вельмі хутка пасля прысуду, яшчэ да таго, як іхныя маці паспелі падаць апеляцыі ў камітэт правоў чалавека ААН. Як ставіцца да такой практыкі і ў кантэксце гэтай справы і ўвогуле да смяротнага пакарання ў Беларусі менавіта вы, Павел? Смотрите, они успели подать, и Комитет ООН по правам человека попросил Республику Беларусь до рассмотрения дела, значит, не применять смертную казнь. Но Беларусь ослушалась и смертную казнь все-таки применила. Я хочу сказать, что по роду правозащитной деятельности мне приходилось и приходится сейчас сталкиваться с людьми из правоохранительной системы Беларуси, судьями, прокурорами, следователями, милиционерами. И встречаемся не только в официальной обстановке, а где-то и в приватной беседе. И вот до расстрела многие из этой системы пытались меня убедить, что все-таки это те не расстреляли, а осудили тех людей, которые совершили якобы это действие. Да? А после этого быстрого расстрела, да, говорили, да, что-то здесь не так. А почему это власти так поторопились? Что-то здесь не так. То есть даже люди из системы начали сомневаться в том, что именно эти два молодых человека совершили этот теракт. А як вы лічыце, ці ёсць сёння, ці, мабыць, з'явіцца пасля змены рэжыму рэальная магчымасць правесці новае незалежнае расследаванне гэтай справы і што дзеля гэтага патрэбна зрабіць, ці можа гэта даць адказы сем'ям загінулых? Понимаете, я думаю, что возможность такая будет, это инициировать и даже начать делать. Но власть тоже учится на ошибках своих предшествующих диктатур, да, и подчищает следы, уничтожает доказательства своих преступных действий. Вот поэтому, думаю, сделать это будет тяжело. Вот. Вы сами сказали в ролике, да, о том, что доказательства, да, вещественные доказательства по делу были уничтожены. И, то есть провести какую-то повторную экспертизу того же там части вагона, части каких-то там осколков и чего-то другого провести будет невозможно. Мы будем вынуждены опираться только на те бумажные документы, которые имеются в материалах дела, а проверить бумажку на том, что она сфальсифицирована или она действительная, я думаю, уже не будет никакой возможности. Дзякуй, Павел, за размову. Мне падаецца, што вось гэтая сітуацыя для шмат каго стала тым пытаннем, якое людзі сталі ўзнімаць. А ці за смертнае пакаранне? Мы шмат нашых знаёмых таксама сталі задаваць гэтае пытанне, што, падаецца, ў гэтай краіне гэта тое, на што нельга абапірацца, бо следчыя не могуць быць упэўненыя ў тым, што там пакаралі таго, хто... Да ніхто не можа заслужыць смяротнага пакарання. Але гэта пытанне для дыскусіі беларусаў і беларусак, я спадзяюся, ў Новай Беларусі адмены. Но чтобы эту дискуссию продолжить, то надо понимать, и граждане Беларуси должны понимать, что Беларусь единственная страна в Европе, где применяется смертная казнь. И мы вот, как изгой находимся на этом континенте, и мы должны понять, что никто из нас не застрахован попасть в жернова системы и оказаться на, как говорится, расстрельном коридоре. Дзякуй, што падкрэслілі гэта і патлумачылі. З намі ў эфіры быў праваабаронца Павел Левінаў, і мы ўспаміналі страшныя падзеі красавіка 2011 года. Калі ласка, пішыце ў каментарах, што вы пра гэта думаеце, і падтрымайце гэту трансляцыю, бо гэта вельмі істотныя ўспаміны ў нашай гісторыі.
А нашу праграму працягвае рэпартаж з Вільні пра тое, што зрабілі там, каб ніхто не забыў злачынстваў савецкага КДБ ў Літве. Рэпартаж Глафіры Жук. У цэнтры Вільні месціцца будынак, які з 40-х гадоў на пачатак 90-х мінулага стагоддзя наганяў страх. Тут працаваў КДБ. Імёны рэпрэсаваных у гэтай штаб-кватэры знікалі ў закрытых дасье, а імёны агентаў, якія супрацоўнічалі з сістэмою, заставаліся пад грыфам сакрэтнасці. Цяпер гэтыя матэрыялы даступныя для ўсіх. У былым будынку КДБ зарганізавалі асаблівы архіў, у якім захоўваюцца дакументы рэпрэсіўных структураў савецкіх уладаў у Літве, якія літоўцы называюць акупацыйнымі. Апошняя палітычная справа датуецца тут 1989 годам, а судзіць чалавека паводле яе не паспелі, бо Літва зрабілася незалежнай. Это было в Литве издавалось почти 20 лет подпольное издание «Хроника Литовской католической церкви». И там было это за издательство этого. Усяго ў архіве 1 350 000 адзінак, якія займаюць каля 17 кіламетраў паліцаў. Сярод іх ёсць справа беларускі Алены Сакаловай Лекант, а ў ёй асаблівы дакумент. Грамата ад імя Беларускай цэнтральнай рады аб узнагароджанні срэбраным крыжам. Это уголовное дело участницы белорусского национального движения, которая жила в Вильнюсе, работала в белорусской школе, принимала активное участие в белорусском национальном движении. И в 1944 году она была арестована НКВД и осуждена на 5 лет исправительно-трудовых лагерей. И у нас хранится ее уголовное дело. Другую частку рэпартажу з архіву злачынстваў КГБ ў Літве мы пакажам у раніцы трохі пазней. А зараз з намі наш Андрэй Сульжыц з цікавосткамі інтэрнэту. Вітаем цябе. Прывітанне, калегі, добрай раніцы. Варта абмяркоўваць важныя, сур'ёзныя, глыбокія тэмы, але і важна паміж імі рабіць Жыццё паўзу. працягваецца. Але ты тут не для гэтага. Так. Итак, пачнем со столицы. З відэа, дзе нашыя беларускія блогеры зноў пазабаўляліся ў чарговы раз са штучным інтэлектам і прыдумалі, як яшчэ прыўкрасіць нашу сталіцу Менскі, зрабіць яго больш зручным для менчкоў. Мы ўжо бачылі розныя Менскі, штучны інтэлект. Памятаеце, мяккі вязаны Менск? Так. Менск супергероем быў Менск, калі б ён знаходзіўся ў тропіках, або ў субтропіках, або ў Кітаі з рэклямамі і гэтак далей. А цяпер проста яшчэ раз паглядзім, як бы апгрэдзіць Менск. Нам дапаможа гэта паглядзець штучны интеллект. Увага на экран. Менское метро. В поездах метро был бы буфет. Как бы это могло выглядеть? Мне кажется, что как-то так. Как вам идея? Станция Малиновка. Малиновка. Стейшн. Концевая. Цягніть далей Я нідзе. чула пах. Калі ласка, пакіньце вагоны. Адчула пах? Ну, ведаеце, Смажанак. ёсць вот гэты пах смажанак у калідоры на вакзале, вось калі ты ідзеш там вось каля метро, на плошчы Леніна, вось гэты такі пах, ён не тое, каб вельмі прыемны, ты ідзеш такой смажаны. Ну, лакшери мало, але я вельмі любіў. Сосиска ў цесце. Гэта святое. На вакзале. Перад Велікоднем нельга так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Калі стаіш культурна, п'еш сок і сосиску в тесте, ходзіць з міліцыі, ты думаешь, все нормально же. Так. Добра, уходзім у мілату і назіраем за жывёлінкамі. Все, як мы любім. Значит, у Вукавыску мужчына выйшаў пагуляць з сабакамі, трапіў пад відэакамеру некага чалавека звычайнага. Ён выклаў гэта ў інтэрнэт, і гэтае відэа разляцелася. А галоўнае пытанне да гэтага відэа, хто яшчэ каго сабака чалавека ці чалавек сабаку вывеў пагуляць. Давайте просто паглядзім на гэта і абмяркуем. Увага. Вось ідзе такі дядзечка і просто на колесиках тягне за собой свою собаку. Як прыемна. Зараз я ведаю, як Катя з табой гуляць. Добра. А калі вас Ваўкавыску, скажыш, Ваўкавыск, ты сказаў. Ваўкавыск. Калі ласка, націсніце падабайку, напішыце, калі вы з Ваўкавыску. Гэта вельмі. І калі мы ваш горад называем, таксама пішыце. Я з Пінску, я з Менску. Ты з Менску.
І таксама пішыце, калі вы з дзяржаўных структураў і глядзіце нас, бо зараз мы будем паказваць відео з дзяржаўных структураў, як мы часто любім. Товарищи майоры, У тым ліку, любых структураў майоры, так. Часто ось яны крынжуюць так моцна, што выглядае прыемна. Мы некалькі разоў абмяркоўвалі МНСнікаў, відэа, тиктокі, таксама памежнікаў, і зноў памежнікі. За камеру взяліся ў дзяржпамежкамітэце і там паказалі, як яны заахвочваюць беларусаў працаваць у сваёй структуры ўнутры. Давайте яшчэ раз паглядзім, і, можа быць, хтосьці з вас знойдзе сабе акурат працу. Увага на экран. Как зовут? Меня Володя зовут. Володя! Володенька! Так вот на меже могут вас прокопить. Бегать, Володя! Володя, ё-моё! Володя, сколько у вас по физкультуре? Володенька, когда-нибудь вы сдадитесь? Гэта быў HR, у сэнсе які? Гэта кадры, тыпу мы заангажавалі кадры. HR-тесса. HR-тесса. Ну, розныя густы ёсць у людзей, якія прыносяць нам навіны. У цябе такія, ну, таксама... Назва HR мне заўсёды нагадвае ваўчар. Или янычары. Янычары і ваўчары. І HR-ы. Хутенька пра галоўную тэму тыдня. Гэта Рапунцэль. Так? Рапунцэль, або Рапунцэль. Рапунцэль. Цыклон, які прыйшоў на Беларусь і прынёс за сабою хмары, дождж, мокры снег, вецер, карацей, вярнуў беларусаў з толькі пачаўшыся вясны зноў бліжэй да зімы. Моцны вецер таксама быў, але вось гэты моцны вецер не для ўсіх мінус. Не для ўсіх. Не для ўсіх мінус. Не для всіх гэты вецер кепскі для кагосьці, ён ідзе толькі ў плюс. Не паверыце, каму ён дапамагае? Беларускім сёрферам. Ёсць і такія людзі, сёрферы. Значит, ось, напрыклад, глядзіце Менскае мора, сёрфер, якіх нічога не пужае, Беларусь, увага на экран. Вось, калі ласка, Рапунцэль прынесла, па-першае, такія хвалі, а па-другое, магчымасці, вось так. Только, может быть, гэта не сёрферы, конечно, але па-іншаму яны называюцца, у них больш модна. Гэта кайт-сёрферы. Кайт-сёрферы. Кайт-сёрферы, гэта вы мае кайт-сёрферы. Задам галоўнае пытанне сённяшняга выдання. YouTube заблакаваў каналы прапагандыстаў, а рэжым пагражае ў адказ заблакаваць YouTube. Ну, YouTube такі сядзіць у сябе там трасецца. Як мяркуеце, ці заблакуюць беларускія ўлады YouTube? Ну і падзяліцеся, якія цікавыя беларускія каналы вы глядзіце. А мы яшчэ нагадаем, што 11 красавіка дзень багаты на знакавыя даты і юбілеі. І сёння споўнілася 90 гадоў старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонцы Сурвіле. Віншуйце! Віншуем спадарыня Івонка. Акурат недавно набыў яе новую кнігу. Што? Віншавальны рэпартаж. Віншуем. Дасылаем самае шчырае... Падарыце рэпартаж. Рэпартаж, так. Дорогие мои суродичи, браты и сестры Беларуси. Сёння асаблівая дата ў календары беларускай дзяржаўнасці. Свой 90-гадовы юбілей адзначае Івонка Сурвіла, старшыня Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. У палітычнай іерархіі беларускага замежжа гэтая постаць займае унікальнае месца. Яна з'яўляецца не проста грамадскай дзеячкай, а трымальніцай гістарычнага мандата першай нацыянальнай дзяржавы, абвешчанай у 1918 годзе. Менавіта пры яе старшынстве Рада БНР ператварылася з кансерватыўнай арганізацыі старой эміграцыі ў суб'екта сучаснай палітыкі. Жыццёвы шлях Сурвілы адлюстроўвае лёс хвалі паваеннай эміграцыі. Нарадзілася ў Стоўбцах у 1944-м, сям'я пакінула Беларусь. Яе інтэлектуальны бэкграунд – гэта еўрапейская школа, мастацкая адукацыя ў Парыжы і філалагічны факультэт Сарбонны. Гэтая база дазволіла ёй дзесяцігоддзямі працаваць у міжнародным інфармацыйным полі. Для заходняга палітычнага істэблішменту Сурвіла стала зразумелым і адукаваным прадстаўніком невядомай тады Беларусі. Перад тым, як узначаліць Раду, Сурвіла зарэкамендавала сябе праз маштабную гуманітарную працу. Пасля катастрофы на Чарнобыльскай АЭС яна арганізавала канадскі фонд дапамогі ахвярам радыяцыі. Гэта быў вялікі крок, які прыцягнуў значныя сродкі на лекі і аздараўлення беларускіх дзяцей.
У 1997 годзе пасля абрання на пасаду старшыні рады БНР яна сутыкнулася з выклікам, як захаваць актуальнасць інстытута, які многія лічылі рэліктам мінулага. Сурвіла вызначыла жорсткую пазіцыю. Рада не спыне сваю дзейнасць да таго часу, пакуль Беларусь не стане стабільнай дэмакратыяй. Івонка Сурвіла сустракае 90-годдзе ў Канадзе. Яна жывы доказ таго, што ідэю немагчыма знішчыць ці выслаць у эміграцыю, бо ідэя жыве, пакуль жывуць людзі, адданыя сваёй краіне. Ужо некалькі дзён беларуская інтэрнэт-супольнасць гадае, што будзе з Ютубам у Беларусі, а можа, з нейкімі іншымі сервісамі пасля таго, як Ютуб выдаліў акаунты прапагандыстаў. І вось паразважаць на гэтую тэму мы, зразумела, запрасілі ў студыю медыаэксперта Паўлюка Быкоўскага. Паўлюк, вітаем. Вітаем. Прыемна цябе. Але ж перад тым, як мы пачнем абмяркоўваць вось Ютуб і беларускія ўлады, галоўнае пытанне. Нешта там жа ў Лукашенка адбылося, перадасаваў прапагандыстаў. Зараз Маркаў будзе міністрам культуры, а Жук, который з Беларусь сёння, з СБ Беларусь сёння, ён будзе... Міністрам інфармацыі. Міністрам інфармацыі. Што гэта адбываецца? Маркава прыбралі з Ютуба? Да. Давайте. Галоўнае пытанне нашага дня. Ну, Міністерство інфармацыі ў Беларусі, акрамя таго, што адказвае за дзяржаўныя раёнкі, за кнігавыданні, яшчэ з'яўляецца кантралёрам в інтэрнэце. Маркаў, які раней працаваў на ОНТ, які мае вялікі досвед працы з тэлебачаннем, падчас сваёй працы таксама трошкі замахваўся на сферу тэлебачання і пралабіраваў змену палажэння пра міністэрства інфармацыі, якое таксама гэта прысабячыла. Ну і, напэўна, у апаратнай барацьбе яму аукнулася тое, што ён аторваў трошкі паўнамоцтваў ад прэс-сакратара прэзідэнта спадарні Эйсмонт. І, ну, гэта мае домыслы. Але як YouTube выглядае памылкай, і там, напэўна, былі спрэчкі, што трэба рабіць, ну, напэўна, перасунулі на іншую пасаду. І калі так, то атрымліваецца, што на міністэрства культуры паставілі адну асобу, значыць, эту пасаду трэба было заняць іншай асобе. І вось з'яўляецца на сцэне Жук. Ён мае даволі вялікі досвед працы на кіраўнічых пасадах, але ён пачынаў і як журналіст, ён працаваў у прэс-сістэме. Так, ён працаваў і ў агенцтве «Інтэрфакс», ён працаваў у прэс-сакратаром прэзідэнта, кіраваў прэс-службай, і ён не толькі вядомы тым, што ён в СБ Беларусь сёння, ён, у прынцыпе, пры ім гэтая структура даволі моцна вырасла па праглядах і гэтак далей, то бок у яго апаратная вага мусіць быць вялікая. Яму ёсць чым ганарыцца з аднаго боку, з другога боку, як калі стаіць пытанне, ці памяняецца праца міністэрства інфармацыі, хутчэй за ўсё не. Як кантралюючы орган яна будзе працягваць тую ж самую працу і гэтак далей, а вот што тычыцца іншых нейкіх накірункаў, ці будзе ён праяўляць дадатковую ініцыятыву, каб штосьці закручваць гайкі ці не, мы гэта пабачым, але хутчэй за ўсё не, змяркуючы па тым, што ўжо было выказана пасля сустрэчы з Лукашэнкам, старины не рушыць, навізны не ўводзіць. Сядзець ціхенька. Так. Вось гэты кейс, які мы, вось я асабіста ўсё роўна лічу прычынай таго, што Марат Сергеевич паехаў у Міністэрства культуры цяпер працаваць. Выдалілі... І кіно там здымаць. Кіно да кіно яшчэ пакуль рукі дойдуць, там, па-першае, усе храмы, усе манастыры, усе царквы, ўсё гэтым трэба займацца, потом там рэстаўрацыя замкаў, ой, там шмат працы, тэатры... І грошай на гэта няма. І дажынкі, ой, поспеху, плённую поспеху. Да Ютуба, да нашага любименькага. Выдалілі 3 красавіка Ютуб як сістэма. Выдаліла каналы СТБ, АНТ і Белта. І выдаліла з якіх прычын. Давайте абмяркуем. Я так разумею, што ўсе ставяць на спадара Пратасевіча ягоную праграму. І таксама, мабыць, патлумачым, чаму 3. Калі вы разумееце, і мы разумеем, давайте абмяркуем. Я думаю, што насамрэч ёсць версія пра тое, чаму 3, што быццам бы ёсць адзін рэгістратар, які гэта зрабіў. Я не маю ні малейшых доказаў таго, што гэта менавіта так.
Таму я не лічу, што эта версія даказана. Але так бывае, такія кейсы это можа быць, але з другого боку у ОНТ і СТВ дакладна была розная рэдакцыйная палітыка, і як не дзіўна, у СТВ была лепшая па праглядах колькасць на ОНТ, чым у ОНТ на Ютубе. Ну, ОНТ на тэлебачанні было лепей, а вось на Ютубе у СТВ было болей. У іх няма азаронка. Што? У них просто няма азаронка. У іх няма азаронка. Ну, это правда. Але калі браць практыку СТВ, то, ну, і ўвогуле ўсіх дзяржаўных медыяў на Ютубе у нейкі момант, калі ім пачалі прылетаць страйкі, яны пачалі выразаць тое, што парушае правіла супольнасці, і звычайна гэтага не было на Ютубе. Это было в эфіры, это не было на Ютубе. А вось калі браць тое, што было на канале Белта, то там увогуле, ну, я не ведаю, што канкрэтна магло выклікаць такія парушэнні правіла супольнасці, таму за што ім канкрэтна прыляцела, невядома. І увогуле мы не ведаем дагэтуль, паколькі каналаў, якія пацярпелі, так бы мовіць, не раскрылі карты, што ім сказаў YouTube, Google, бо толькі яны ведаюць, іх увогуле выразалі, ці можа быць... паведамляюць YouTube. Ну так, які ролик, за што, які змест? Не, ну у меня point пра іншае, пра тое, што мы не ведаем, іх увогуле заўсёды вырубілі, ці гэта на час праверкі, бо бывае так, што падчас праверкі нешта разбіраецца. Вось, але калі мы берем канал СТВ, то яны заводзілі яшчэ адзін канал, і вось уже ім прыляцела... СТВ+. Так, і ім прыляцела уже на гэты канал, іх таксама зараз няма на Ютубе, яны недасяжныя, таму цяжка сказаць, што канкрэтна тут адбываецца. Але, ну, мы гэтага не ведаем, гэта той кавалачак працы, які можна зрабіць, але не так хутка. Бо, з аднаго боку, мы мусім атрымаць інфармацыю, што канкрэтна было за рашэнне прынята Ютубам, а з другого боку, вельмі цікава, вот тое, пра што вы казалі, што будуць рабіць беларускія ўлады з Ютубам, і вот тут... Симметрычны адказ ці будзе? Я думаю, што не так адназначна, бо што такое YouTube? Вот мы, калі глядзім навіны, нам цікава менавіта навіны контент, але па-сапраўднаму, што робяць на YouTube? Забаўляльна. Забаўляльна. Усё. Это вялікая экасістэма, якую немагчыма паўтарыць дзяржаве, бо людзі самі напаўняюць яе тым, што ім падабаецца, і хтосьці зарабляе на тым, што яго ролікі глядзяць, хтосьці проста самасцвярджаецца, і ў выніку вы хочаце адрамантаваць машыну, вы знойдзеце нейкія мануалы, як што зрабіць, як спекчы нейкі пірог, як там, што паказаць дзецям, і гэтак далей. Я проста не магу сказаць, пра якую сферу жыцця не возьмешся, все ёсць на Ютубе, і гэта такая сістэма, якую не здолелі патварыць ні на відео Бел, ні на Рутюбе, ні на іншых пляцоўках, якія стварала больш багатая расійская дзяржава. Адзінае, у каго ёсць свой YouTube, это Кітай за сваім вялікім кітайскім фаерволам, у іх ёсць экасістэма, у якой прысутнічае фактычна ўсё. Больш ніхто не паўтарыў, і я думаю, што не паўторыць. Это адзін момант. А з другого боку, ёсць такая логіка, што калі казаць менавіта пра працу дзяржсМІ на YouTube, то яны ў нейкі момант падстаўлялі плячо расійскім прапагандыстам і працавалі тады, калі іх забанілі на YouTube пасля 22-го года. Беларускія прапагандысты сталі ствараць контент для Европы на рускай мове, ідзе абгрунтоўвалі, апраўдвалі вайну в Украіне. І гэта той кавалак працы на аутсорсінгу, так бы мовіць, ад якога яны, напэўна, не захочуць адмаўляцца. Але ж новы міністр нават, гэта пытанне, гэта гарачае пытанне, ці заблакуюць інтэрнэт у Беларусі, яно паўстае, таму што ў Расіі зараз яго і замедлялі, і блакавалі, што толькі не рабілі, каб толькі людзі не глядзелі нічога, ішлі на ВК. І новага міністра, спадара Жука, запыталіся, ці трэба, ці будуць выключаць YouTube у Беларусі у адказ на гэтыя дзеянні YouTube. На што ён сказаў: гэта трэба падумаць. Гэта трэба рабіць з розумам. Ён ужо сказаў, што не. Не, ён не сказаў, ён сказаў, гэта трэба рабіць разумна. Калегі, ён сказаў вельмі туманна, каб мы маглі прачытаць то, што, у прынцыпе, ён супакоіў, але ён канкрэтна не сказаў, каб да яго не было ніякіх прэтэнзій. Ён мае, так скажам, досвед апаратнай барацьбы. Але сапраўды агульны накірунак, пакуль такое рашэнне не будзе прынята. Ага.
І я не думаю, што сапраўды это блізкая перспектыва ўвогуле. Само па сабе тое, што спрабавалі падсцеліць саломку і памясціць дзяржмі, напрыклад, на МАКС расійскі. Дарэчы, прикольная такая штука. В России забараняют латинские назвы и так далее, але вот свой галоўны мессенджер яны назвалі МАКС, хотя то так бы, напэўна, было бы Мах. Пачалі называць яго Мах. Мах. Але вот калі паспрабавалі это зрабіць, то я паглядзеў, колькі падписчикаў, колькі праглядаў ёсць на... калі таму можна верыць, але падписчикаў хутчэй за ўсё можна верыць, там сотні, а не тысячи. Гэта на Максе, але ў тым же мы з вами ўжо абмяркоўвалі ВК, ВКонтакте, там вялікія прагляды вось гэтых забаўляльных шоу. Ці можам мы, я вось нічога не разумею пра ВК, у расейцаў, зразумела. Ці можам мы давяраць таму, што вось гэтыя прагляды і падпісанты на ВК гэта сапраўдныя, бо расіяне перайшлі на ВК это сапраўды вялікая экасістэма таксама, але адбылося страшнае. Калісьці я трошки стрэсаваў, калі займаўся са студэнтамі СММ, вывучалі сацыяльныя сеткі, то стрэсаваў з таго, што ВК это для маладых, а Фейсбук для старых. Было такое. А зараз ВК это уже таксама для старых. Для моладзі это уже не цікава. І ім трэба іншыя пляцоўкі, ім іншыя трэба прапановы, і вот ВК уже не адпавядае. І калі людзей заганяюць на ВК, это трошки нагадвае тое, што праўдамі, неправдамі, рознымі посыламі теледзіваў зацягвалі на аднакласнікаў. Тады, калі аднакласнікі згубілі уже... Так. Але яны існуюць дагэтуль, але... Туда ретранслююцца праграмы некаторыя тэлевізійныя. Слухай, а што б ты параіў беларусам зрабіць уже сёння, каб не застацца без доступу да, напрыклад, да Ютуба, да інфармацыі ўвогуле? Я не ведаю, там, VPN, спадарожнікавыя талеркі, шукаць нейкае выйсці, кудысьці яшчэ. Што рабіць? Я думаю, што 20-й год ужо зрабіў падказку людзям, што рабіць. Тыя, каму зручна, паставілі сабе VPN-ы і даведаліся, як это працуе. Хто меў спадарожнік в антэны, можа быць, таксама павялічылась колькасць. Тут новага мы нешта не адкрыем. Іншае пытанне, што людзі ў рэальным жыцці карыстаюцца тым, што зручна, а не тое, што трэба шмат намаганняў рабіць, шмат рытуальных нейкіх дзеянняў, каб паглядзець, пачытаць. Таму кабельныя сеткі ў значнай ступені з'елі спадарожнікаў вяшчання ў Беларусі, але яно ёсць там, дзе няма кабельных сетак і ёсць інтэрнэт. Інтэрнэт стаў больш дасяжным, і інтэрнэт не атрымліваецца так фільтраваць, як хацелі бы беларускія кантралюючыя органы, і там ёсць магчымасць сапраўды карыстацца і смарт-ТВ і гэтак далей. Шмат ёсць розных варыянтаў. Вось аднаго такого рашэння не існуе. Тут хутчэй ёсць рашэнне, што рабіць незалежным журналістам, каб прабіцца да аўдыторыі. Вот тут уже ёсць неабходнасці ствараць хітрыя сістэмы люстэркаў, хітрыя сістэмы пранікаць в смарт-ТВ, в приложение на телефоны і гэтак далей. Дзякуй вялікі за гэту размову. Я спадзяюся, што мы яе яшчэ працягнем, бо ў мяне вось засталося пытанне, ці трэба незалежным медыа беларускім выходзіць, напрыклад, ва ВКонтакце, але гэта абмяркуем у наступным эфіры. Вось вам пытаннішка. Калі мы хочам дагрукацца да усіх гледачоў, якія не хочуць... Але гэта пляцоўка не пусціць незалежныя СМІ. Усё, будзе страйк. Тады, калі ласка, спадарожнік, і пакуль мы тут, стаўце падабайкі, вось спадару Паўлюку. Паўлюк Буковскі, медыэксперт, распавёў нам, як зараз з Ютубом Беларусі. Праз некалькі тыдняў, мне спадаецца, зноў трэба сустракацца, каб зноў абмеркаваць, што там будзе. А я нагадаю галоўнае пытанне дня. Як мяркуеце, ці заблакуюць у Беларусі Ютуб і якія беларускія каналы глядзіце менавіта вы? Адказы пакідайце ў каментарах пад нашай трансляцыяй на Белсат Лайв. А тым часам наш пранкер Андрэй Павук у сваім стылі правёў уласнае апытанне чыноўнікаў і прапагандыстаў пра тое, што ж здарылася з іхнім Ютуб-каналамі. Глядзім. Телевидение, здравствуйте. Здравствуйте. А где ваш канал на Ютубе искать? Что, простите? Канал на Ютубе, где ваш подевался? Где его найти? Вы знаете, я вам не могу подсказать. Доброго дня, до свидания. Но мы не умрем, мы выстоим, мы не победим.
Вчера, 3 апреля, YouTube удалил 3 крупных белорусских канала. Сегодня мы вышли на улицы Бреста, чтобы узнать у жителей их мнение по этому поводу. Но это несправедливо. Наверное, это не очень справедливо. Нет, несправедливо. Несправедливо. Потому что на это не было никаких оснований. Несправедливо и никак не обосновано. Я могу сказать, что справедливо. А так вы так и не узнали, что там с Ютубом? Я узнала, мне сказали, чтобы вы набрали начальника управления по делам электронных средств массовой информации. Это Гончарова Александра Владимировна? Да, у вас есть номер? Да, вот тут на сайте, да, смотрел. Я ей позвонил, она мне, знаете, что ответила? Ой, послушайте, хватит сюда звонить, паук. Прекращай уже, надоел. Это что, специалист? Ну, я еще уточнила, сказали то, что как бы если решать этот вопрос только письменно, нужно тогда писать вам письмо. Но я вам ничего по этому поводу сказать не могу, потому что я не работаю именно в средствах массовой информации, интернет-ресурсов. Ага. Так, понятно. Ну, наверное, надо снова Гончаровой. А это не та, которая бывший главарь пионеров была, да? Угу. О, Попытайтесь еще раз позвонить, да, спросить, уточнить. Дослужилась. Лучше бы в пионерах она работала, такой специалист. Детям бы так отвечала, а не мне, взрослому половозрелому мужчине. Возмутительно. Что Озаренок, что Гончарова. А вы Озаренка, кстати, как? Смотрите? Ну, нет. Я тоже. Ну как, так, чтобы, как в зоопарке, знаете, сходить в зоопарк, посмотреть, как он там... Ладно, не буду вам карьеру портить и задавать эти компрометирующие вопросы. Служите режиму, получайте зарплату. До свидания. До свидания. Столичное телевидение. Здравствуйте, столичное телевидение. Здравствуйте. Хотел спросить, что там с Ютубом случилось, где искать ваш канал? СТВ плюс. СТВ плюс. Я видел, что там новый создали. Ну, СТВ плюс называется, да. СТВ плюс, но там нету передач с Озаренком почему-то. Ну, потому что его только создали. Возможно, загрузят чуть попозже. Я слышал, что именно из-за Озаренка и Протасевича его удалили. Возможно, если слышали. Сябры, а зараз ваша любимая рубрика чалавека, якой вось усе падабаечкі яго вашыя да яго. Сергей Бессараб, наш эксперт по любому пытанню, з якім мы не можем разобрацца. Земля плоская. Гэта яшчэ пад А пытаннем. месяц гэта лямпачка. Сергей Бессараб і ягоная рубрика. Прывітанне. Заўтра 12 красавіка. Дзень касманаўтыкі. Свята рамантыкаў. Як быццам з гэтай нагоды ўпершыню за паўстагоддзя з часоў Апалона 17 чалавечы экіпаж пакінуў каляземную арбіту. Місія Артэміда была накіравана да месяца і сёння ў 2 гадзіны начы па Варшаве паспяхова завяршылася. Але калі вы думаеце, што мэта гэтага палёту развіццё мірнай навукі дзеля ўсяго чалавецтва, то вы затрымаліся ў той самай рамантыцы 20-го стагоддзя. Пераглядзіце, калі ласка, серыял «Дзеля ўсяго чалавецтва» ад Apple TV і супакойцеся. Бо новая месяцовая праграма – гэта жорсткая прагматыка, ваенна-палітычны маніфест і перадзел рэсурснай мапы космасу. Дзікі захад цяпер пачынаецца за 400 000 кіламетраў адсюль. Выступ кіраўніцтва НАСА нядаўна гучаў не як прамова тэхнічнага менеджера, а як палітычная заява. Было прама сказана: эра спосабаў дагадзіць усім стейкхолдерам і бюракратам, каб быць зручнымі ў шкоду выніку, яна скончылася. У НАСА зараз ёсць жорсткая задача – вярнуць амерыканцаў на паверхню месяца да канца прэзідэнцкага тэрміну Дональда Трампа. Ужо праз пару гадоў пачнецца высадка, а потым і пілатуемыя місіі будуць садзіцца туды кожныя паўгады. Гэта робіцца не дзеля фотасесій. І не для таго, каб уторкнуць яшчэ адзін сцяг. Амерыканцы кажуць, што ствараюць цяглічную памяць. Рутынныя тэхналогіі для пастаяннага знаходжання на месяцы і будаўніцтва там капітальнай ваеннай і шахцёрскай базы. Чаму ж усе туды імкнуцца? У чым рэсурсная магутнасць месяца? Першае – гэта лёд на паўднёвым полюсе. Лёд – гэта вада.
Вода з дапамогай сонечных панеляў расшчапляецца на кісларод для дыхання і вадарод на ідэальнае ракетнае паліва, якое ўжо знаходзіцца на паверхні са слабой гравітацыяй. Месяц стане ідэальнай бензакалонкай для скачкоў у глыбокі космас. Другое, на месяцы ёсць металы і ізатопы. Спадарожнік Зямлі багаты на рэдказямельныя элементы – цэрый, лантан, ітрый, неадым, без якіх не існуюць мікрачыпы і якія ў сябе шукаў нават Лукашенка. Акрамя таго, паверхня густа насычана ізатопам гелій-3, які мільярды гадоў асядаў там сонечнага ветра. Гэта паліва для чыстых тэрмаядзерных рэактараў, якога практычна нам няма на Зямлі. Вось што такое эканоміка месяца. Захад больш не асвойвае космас у адзіночку праз дзяржзаказ. Да дзяржаў Канады, Італіі, Японіі падключыліся мегакарпарацыі. Пасадачныя модулі і караблі цяпер кантралююцца гігантамі. Ілонам Маскам, SpaceX, Джефам Безасам, Blue Origin і нават распрацоўшчыкамі скафандраў Axiom. Прычына гэтага аб'яднання гэта геапалітычны страх. На супрацьлеглым канцы ўзнікае кітайска-расейская ініцыятыва – міжнародная навуковая месяцовая станцыя. Але як можна захапіць месяц, спытаеце вы, калі існуе дагавор аб космасе 1967 года, які строга забараняе любой краіне прысвойваць нябесныя целы. І вось тут уключаецца вышэйшы юрыдычны цынізм. Вы не абяшчаеце кратар уласнасцю ЗША ці Кітая. Вы проста будуеце там базу для здабычы лёду і абвяшчаеце вакол яе зону бяспекі, каб нібыта абараніць абсталяванне ад рэгалітавага пылу канкурэнтаў. Юрыдычна гэта не ваша зямля. Фактычна ніхто іншы туды не зойдзе. Гэта ціхая каланізацыя. Хто першым наладзіць лагістыку да ценявых кратараў і выкапае шахты, той будзе літаральна усталёўваць глобальныя законы. І не толькі ў эканоміцы, але і на новай касмічнай зямлі. Заваяваўшы бліжні арбітальны паркінг, амерыканскі альянс мае асязальную канчатковую мэту. І гэта не толькі сам спадарожнік зямлі. Месяц – гэта трамплін у глыбокі космас, плацдарм да Марса. Толькі падумайце, да канца 2028 года НАСА плануе беспрэцэдэнтны крок. Под конец 2028 года яна запускае миссию SR-1 Freedom. Миссия будет тэставаць ядерныя або нават тэрмаядзерныя рухавікі ў адкрытым космосе. Класічная хімічная цяга састарэла. Толькі ядерная фізіка можа дакінуць цяжкі карабель да Марса усяго за 12 месяцаў, замест гадоў. Карабель дойдзе да Марса і скіне над чырвонай планетай рой сотні даследчых дронаў-верталётаў. Гэта так званая праграма Skyfall Payload. Мы пакрыем неба Марса дронамі на ядерных паскаральніках яшчэ да таго, як ступім туды нагой. І месяцовы вопыт прама зараз трэніруе эліту для гэтай лагістыкі. Касмічны аблёт другой Артэміды, які мы ўсе назіралі, замацаваў факт. Прагматычная біаэтыка, цяжкая ваенная канструктарская гонка карпорацый і плутакратычная вайна ўрадаў цяпер ліквідавалі папярэднія бюракратычныя стагнацыі ААН. Дзяржавы не абдымаюцца ў цішыні адкрытага космаса. Дзяржавы рыхтуюцца ставіць сцягі на кар'ерах і здабываць мінералы. Мы не ляцім у космас, каб уцячы ад зямных праблем, капіталізму, манаполій ці змагання за рэсурсы. Мы ляцім у космос, каб экспартаваць нашыя зямныя канфлікты на новыя планеты. Месяц сёння – гэта дзікі захад 21-го стагоддзя. Эканоміка зрабіла крок туды, куды ўжо ніколі не дабярэцца падатковая паліцыя і старая этыка. Хто першы ўторкне рыдлёўку ў лёд на паўднёвым полюсе, той і будзе дыктаваць правілы новай эры. Сачыце за небам, там хутка стане цесна. Дзякуй, Сергей, дзякуй, што пазнакомілі нас з тым, што адбываецца на адваротным баку касмічнай праграмы, сістэмы, на адваротным баку месяца. Ты ў захапленні? Хто рыдлёўку ваткне, той і галоўны будзе. Вось што мы зразумелі. Дзякуй.
Сергей Бессараб. А далей у нас Побачым, што добрага адбываецца, што яшчэ добрага, скажем так, што яшчэ добрага адбываецца ў свеце. У Балгарыі напярэдадні дэтэрміновых парламенцкіх выбараў, што пройдуць 19 красавіка, стартавала незвычайная кампанія ў абарону жывёлінаў. Актывісты 10 арганізацый размясцілі па ўсёй краіне больш за 4000 плакатаў. На іх сабакі, каты ды іншыя звяры ў касцюмах і гальштуках заклікаюць галасаваць за чальцоў парламент. Такім чынам, зооабаронцы хочуць прыцягнуць увагу палітыкаў да шэрагу праблемаў. Строгія стандарты і кантроль за развядзеннем і адсочваннем жывёлінаў. Па-другое, забарона на футравыя фермы для норак, лісіцаў і іншых звяроў. Па-трэцяе, спыненне ўтрымання целятаў у клетках. І па-чацвёртае, стварэнне спецыялізаванага кантрольнага органу – Нацыянальнага агенцтва ў абароне жывёлы. Ініцыятары таксама спадзяюцца павысіць яўку выбарнікаў і падкрэсліваюць, што кампанія не скончыцца пасля галасавання. Тым часам у Лондоне адкрываецца маштабная выстава, прысвечаная 100гадоваму юбілею каралевы Элізабет II. У Букінгемскім палацы пакажуць каля 300 прадметаў з ейнага гардэробу, ад знакавых сукенак да аксесуараў. Сярод экспанатаў хрысцільная мантыя, вясельныя і каранацыйныя сукенкі, а таксама уборы, звязаныя з важнымі падзеямі каралеўскай сям'і. Асобную ўвагу нададуць закуліссю. Наведнікі ўбачаць эскізы, узоры тканінаў і ліставання, што раскрываюць, як ствараўся стыль монарха. Тут, у каралеўскай галерэі, у нас ёсць выстава моднага архіву каралевы, беспрэцэдэнтная паводле маштабу, што даследуе ўсіх дызайнераў і вытворцаў, якія працавалі з ёю цягам амаль 10 дзесяцігоддзяў ейнага жыцця. І рэчы, якіх ніколі раней не бачылі на публічным аглядзе. І яшчэ адна цёплая гісторыя з Сербіі. У горадзе Шабац пажылыя жыхары разам з дзецьмі сабраліся ў навучальным цэнтры, каб падрыхтавацца да Вялікадня. Яны разам фарбавалі яйкі і пяклі традыцыйную выпечку. Старэйшыя дзяліліся ведамі і расказвалі пра сэнс свята, а дзеці эксперыментавалі з колерамі і формамі. Что вы нам пишете под нашей трансляцией? Бо пытанняў мы паназадавалі столькі, што я ўжо не памятаю, якое будзе асноўна. Пішыце пра ўсё. Ці пішуць, ці пішуць. Напрыкладу, адразу на ўздагон тэмы космасу пішуць нам, што на месяцы мясцовыя інапланетяне, які там жывуць, дадуць касманаўтам па карку, пакажуць ім і цэрый, і гелій. І цэрый, возьмем і цэрый, возьмем і гелій. І go to... Це під помідори. Так, ага. Так, пра космас, як звычайна, парты і фантастыка. Лукашенко нешта марыць. Найшло ли тут ценна, ці натхненне, ці проста мазгі зляцелі на аэраплане. Да хай марыць, ну... Это на любую тему, так? Это на любую тему. Это на любую тему. На любую тему. Выберите, под что там треба, и измонтуйте. Лукашенко марыць. YouTube. Ці закранула наших беларусаў некая такая частковая блокировка, а менавіта тое, што з гэтай цудоўнай пляцоўкі выгналі палкамі прапагандыстаў. Шэдэўры. Шэдэўры беларускай журналістыкі. Пішуць, што думаюць, што YouTube не заблакуюць. Ну а калі што, будуць вазіць YouTube на жорсткіх дысках, чамаданы, як цяпер флешках. А CD-R-ка і CD-RV-шка. Яшчэ было такое. А дыскет? Флопі-дыск яшчэ ёсць і перфакарта. Хлопцы, перфакарта. Вы жартуеце, а я некалі паглядваю на гэтыя ютубы, бо трэба ж разумець, пра што кажуць там спадары, вось гэтыя спадары і спадарыні. Спадары хто? Ну, АНТ, СТБ, Беларусь-1, Беларусь-2, News-BY. Вы забываеце пра нейкія іншыя ёсць жа, там Беларусь-3, Беларусь-2, Беларусь-5, там пра спорт, там ўсё новое. Нават існуе Беларусь-24. Беларусь-24 для замежных, так. Показваюць для замежных. Ось. Але я чуў думку, што файна, што прапагандысты, может быть, мусіць быць все-таки на ютубе, каб мы бачылі, што і хто не правы, каб бачылі зусім іншыя версіі таго, што адбываецца, і маглі іх разумець і даваць ацэнкі людзям. Ну, я заходзіў глядзець беларускіх прапагандыстаў выключна дзеля ржакі. Менавіта. А па-другое, нам трэба... Ералаш, парам-парам-пам. Каментары. І другі галоўны аргумент, мы мусім мець перачень усіх злачынстваў, которые робяць гэтыя людзі. Перачень скриншоту. Конкретно. Вось і пішуць, што ў мяне з жонкай сёння зранку YouTube адмаўляўся працаваць нават з VPN-ам, а іншыя прылажэнні працавалі, і толькі не
і толькі не так давно YouTube зноў запрацаваў. Што гэта было? Спроба заблакаваць YouTube? Наўрад ці, але цалкам магчыма, што YouTube можа быць нейкім чынам быць прытарможаны. Але нас можна па спадарожнікавай талерцы глядзець і слухаць музыку. А давайте паслухаем разам музыку. Я с вами. Без CDR і рэгістрацыі. Скажите, где нема людей, лихих падей, и я пойду. Шептали мне твой ладный свет не снует ни там, ни тут, где я один и ты один. Сядем, помолчим, вечер проглыне, бая обо всем, где я один и ты один. Некуда бежим, 20 год мне, а дети мы зусім. И был мне сон про вулиц был, где я отбил свой перший след. На гэты шлях хапіла сил, ён існуе, где я один и ты один. Сядем, помолчим, вечер проглыне, бая обо всем, где я один и ты один. Некуда бежим, 20 год мне, а дети мы зусім. Вітаем, сябры, вітаем усіх у студыі «Раніцы» з Белсатым, Кацярына Раецкая і Дзеніс Дудзінскі. Так, адразу нагадваем, сёння каментуем лёс Ютубу у Беларусі і раім адно аднаму, якія беларускія каналы варта паглядзець. Чакаем вашых каментароў у чаце пад трансляцыяй на Белсат Лайф, ну і рыхтуемся да Вялікадня, ну, зразумела. Вяртаемся ў Вільню таксама зараз у сюжэце, дзе ёсць удалы прыклад развітання з ганебным мінулым, адкрыты для ўсіх архіў савецкага КДБ, які і там панарабіў шмат злачынстваў, і Глафіра Жук працягвае свой расповед. За некалькі гадоў да распаду Савецкага Саюзу віленскаму ўпраўленню КДБ загадалі паступова вывозіць дакументы. Асабістыя справы супрацоўнікаў і сакрэтных інфарматараў, а таксама дакументы пра рэпрэсіі, сачэнне і кантроль над грамадзянамі, арганізацыямі і культурою. Савецкія ўлады адчувалі, што перамены блізка і хацелі схаваць свае злачынствы. Была создана группа пенсионеров, группа сотрудников КГБ, вышедших на пенсию, которые читали дела, из них с бритвами вырезали информацию, которая поможет идентифицировать лица, секретно сотрудничающих с КГБ. Пасля аднаўлення незалежнасці Літва прыняла закон, які дазваляў былым агентам засакрэціць свае справы, калі яны прызнаваліся ў супрацы. Такой магчымасцю скарысталіся прыкладна 1589 чалавек. У краіне таксама адбылася люстрацыя, асновай для якой якраз і стаўся архіў. Негласным сотрудникам, агентам
те, которые признались, так если они кандидатировали в Сейм, например, и хотели стать там министром или там прокурором, судьей, после того их данные были бы официально опубликованы, что они были агентами. Если они этого не делают, их данные 75 лет ограничены. Я всегда думаю, как они согласились сотрудничать, но каждая история каждого человека индивидуальна, и каждый человек по-своему. Но большинство агентов стали сотрудничать из-за двух причин. Одни по шантажу, да? А другие хотели сделать карьеру или выехать за границу. З усталяваннем дэмакратыі ў краіне Літва назвала рэчы сваімі імёнамі. Савецкую ўладу прызналі акупацыйнай, былых агентаў абмежавалі ў палітычным жыцці, а ў будынку КДБ адкрылі музей, суд і архіў. Беларусі ж мінулае застаецца сакрэтам. Дзейнасць карных органаў не была асуджаная. КДБ дзеяць і да сёння. Гэтак, пакуль адна краіна асэнсоўвае гісторыю, другая дазваляе ёй кіраваць сучаснасцю. Ужо завтра Вялікдзень, важнае свята ўсіх хрысціянаў. І з намі на сувязі пратэірэй Георгій Рой. А спадар Георгій, добрай раніцы. Вітаем. О, бачым вас. Добрай раніцы. І чуем. Вітаем. Для людзей збоку, скажем так, Вялікдзень – гэта булкі, яйкі, выходны дзень, але для вернікаў гэта штосьці сапраўднае і такое зусім іншае. У чым, давайте для ўсіх гледачоў патлумачым духоўны сэнс воскрешэння Хрыста і ці з'яўляецца гэта галоўным хрысціянскім святам, ці, мабыць, все-таки Раство гэта галоўнае свята? Абсолютно галоўнае свята гэта, канешне, Вялікдзень, уваскрэшэнне Хрыста. Нават адзін з вучняў Ісуса Хрыста, апостол Павел, і он сказаў: калі Христос не ўваскрос, то марная вера наша. Так што ўся хрысціянская вера, яна заснаваная на вось гэтай радасці ўваскрасення. І сапраўды вось гэтыя дні мы не проста ўспамінаем, што было 2000 год назад у Іерусаліме. Усё набажэнства зладжана так, што кожны, хто ў ім удзельнічае, ён перажывае, ён становіцца удзельнікам вось гэтых падзей. І што ўласна адбываецца? Бог становіцца чалавекам, прымае нашу чалавечую прыроду, каб пераадолець самага нашага ворага — смерць. І тое, што Христос уваскрасае, тое, што ён ізноў аднаўляе разбураную смерцю чалавечую прыроду, гэта дае надзею, і ён дае гэтае абяцанне ўсім нам, што ўсе мы воскреснем, што чалавек не знікне ў небыцці, і што Господь адновіць нашу прыроду. І таму мы радуемся, весялімся, віншуем адзін аднаго і у такім радасным духоўным захапленні. А як успрыманне Вялікдня змянілася ў параўнанні з мінулымі пакаленнямі? У Беларусі, у беларускай дыаспары, у свеце. Ці адчуваеце вы, што паўстае нешта новае, а штосьці, мабыць, нават губляецца увогуле? Ну, Денис, я думаю, что все ж таки Вялікдзень — гэта універсальная радасць, універсальная такая падзея жыцця хрысціянскага. Я думаю, что можа толькі формы нашага жыцця, канешне, святкаванне чалавекам 21 стагоддзя Вялікадня. Гэта чалавек, які жыве часта ў мегаполісах. Гэта не зусім тое, што было ў нашых продкаў, напрыклад, у вёсках. Ну, крышачку формы мяняюцца, але я магу сказаць, адзначыць, што, напрыклад, наша грамада, якая эмігранцкая грамада, мы, наадварот, вельмі імкнёмся нават у гэтых нашых умовах
аднавіць тыя формы святкавання, якімі святкавалі калісьці вось нашыя продкі, дзяды, тое, што мы памятаем з нашых вёсак. І гэта даставляе таксама асаблівую радасць. І сёння субота перад Вялікаднем, напрыклад, сёння цэлы дзень будуць ісці людзі, несці пасачкі, фарбаваныя яйкі, нейкія стравы велікодныя, і мы будзем асвячаць, і гэта все вельмі падобна насамрэч. А вось будзе Вялікі пост. Быў Вялікі пост. Вялікі пост гэта ўвогуле не толькі адмова ж ад мяса, як я разумею, чым звычайная галадоўка, напрыклад, адрозніваецца ад Вялікага паста, і як правільна падрыхтавацца да Вялікадня духоўна? Да, вы абсолютно маете рацию, что вось гэтыя дыеты, устрыманні ад таго ці іншага, гэта далёка не самае галоўнае, але сутнасць у тым, што мы рыхтуем сваю прыроду чалавечую, якая складаецца з двух частак, з духоўнай і з цялеснай, і чым адрозніваецца ад дыеты звычайнай. Дыета гэта для пахудання, для добрага самаадчування. А тут заўсёды у пост мы ставім пэўныя мэты. Чалавек аналізуе, што са мной адбываецца у маім духоўным жыцці, што адбываецца з маім духам, душой, што адбываецца з маім целам, і чалавек ставіць вось такія духоўныя задачы. Пераадолець. Адна задача са знакам мінус, гэта пераадолець нейкія грахі, нейкія свае адмоўныя праяўленні свайго характару, а другая задача са знакам плюс. Што я хачу здабыць, якія духоўныя каштоўнасці я хачу здабыць. Напрыклад, чалавек ставіць задачу, што я буду больш размаўляць з Богам, я атрымаю пэўны містычны досвед, я буду больш увагі надзяляць справам міласэрнасці, я буду больш паглыбляцца ў Слова Божае, і гэтак далей. І гэта і ёсць вось гэтая падрыхтоўка да свята Вялікадня, калі вырашаюцца вось гэтыя задачы, і чалавек прыходзіць да Вялікадня ўжо з чымсьці здабытым. І вось гэта і ёсць падрыхтоўка да Вялікадня. Спадар Георгій, а мы вось зараз маем відэа з богаслужэння у вас у царкве, якое запісалі нашыя калегі. Давайте зараз паглядзім, а потым вы уж пракаментуеце, што адбываецца. Ось таго, што мы пабачылі, якое ўражанне можа атрымаць праваслаўны чалавек, ці ўсё тут класічна па-праваслаўнаму, як кажуць, падобнае на тое, да чаго прызвычаіліся тыя праваслаўныя, якія ўсё ж такі наведваюць царкву, якая падначальваецца расейскай. Ці ўсё класічна адбываецца у вас на богаслужэнні? Ведаеце, па-першае, я хочу сказаць, што гэтыя кадры, якія вы паказалі, гэта для мяне асабіста это вельмі кранальныя кадры, бо гэта наша першае набажэнства нашай грамады. 3 гады назад мы толькі-толькі нарадзіліся, і вось першае набажэнства, якое у нас было, гэта было набажэнства пасхальнае. Што тычыцца, Кацярына, вашага запытання адносна традыцыйнасці, нетрадыцыйнасці, я скажу так, што па зместу, па формах гэта абсалютна традыцыйнае праваслаўнае набажэнства. Адное, што нетрадыцыйна, гэта
тое, што яно адбываецца не ў праваслаўнай царкве, а тады мы служылі ў царкве лютэранскай грамады горада Вільні, таму што у нас сваёй царквы няма будынка, і нам заўсёды трэба звяртацца, калі гэта вялікія святы, калі збіраецца ўся наша грамада, гэта некалькі соцень чалавек. І мы звяртаемся вось да нашых сяброў хрысціян іншых канфесій і служым набажэнствы там. Напрыклад, у гэтым годзе мы будзем служыць у Троіцкай царкве горада Вільні, гэта базыльянскія муры, царкву, у царкве, якую збудаваў князь Канстантин Астрожскі, і зараз гэта грэка-каталіцкая царква, вот, якая прымае нашу грамаду сёння на богаслужэнне. А так, у цэлым, калі сказаць пра традыцыйнасць, то мы эмігранты, і у нас у цэлым у жыцці всё, можна сказаць, інакш ва ўсіх праяўленнях. Вось, і, скажем, з аднаго боку мы, як эмігранты, імкнёмся да захавання такой традыцыйнасці, а з іншага боку мы не можам пазбегнуць нейкай нетрадыцыйнасці з-за таго, што мяняюцца умовы нашага жыцця. Ну, калі мы ўжо закранулі маскоўскую царкву, не магу не задаць вось такое вострае пытанне, уж прабачце, гаспадар Георгій, якое асабліва, вось гэтае пытанне, асабліва выразна гучыць пасля 2022 года. Ці можна быць праваслаўным і не падпарадкоўвацца маскоўскаму патрыярхату? Якая тут альтэрнатыва і ў чым розніца паміж падыходамі Канстантынопольскага патрыярхату і РПЦ? Ну, бачыце, зараз я б сказаў так, што гэтая руская царква, яна перажывае вельмі, ну так мягка скажем, складаны перыяд, калі царква фактычна стала адным з дэпартаментаў ідэалагічных палітыкі Кремля, і вышэйшыя іерархіі, яны абсалютна насуперак Евангеллю, насуперак праўдзе Христовай, яны падтрымліваюць агрэсіўную вайну, дабраслаўляюць яе, і, канешне, гэта адыход ад чысціні хрысціянства, адыход ад чысціні Евангелля абсалютна. Але ёсць шмат людзей, якія, скажем, знаходзяцца вось у гэтых умовах таталітарных дзяржаў, ці то Беларусь, ці то Расія, і тым не менш яны імкнуцца у тых умовах, у якіх яны знаходзяцца, захаваць сваё сумленне і нічым, ні словам, ні справай не падтрымліваць вось гэтую ілжывую прапаганду псеўдарэлігійную. І, канешне, гэта цяжкае становішча для хрысціян. Хтосьці вот ідзе на такую калабарацыю, але гэта было і раней, напрыклад, калі ўзяць гісторыю Другой сусветнай вайны, хрысціяне Германіі ці хрысціяне Італіі, ну таксама некаторыя вышэйшыя іерархіі ішлі на гэтую калабарацыю. На жаль, гэта, ну, не навіна у хрысціянскім свеце. Што тычыцца, ну, канкрэтна нашай грамады, і я яшчэ працую таксама з бежанцамі з Украіны, у людзей вялікае непрыманне вось гэтай падмены Евангелля. І для многіх людзей, і ў тым ліку для мяне, было немагчыма заставацца ў гэтай рускай царкве, і таму мы перайшлі пад амафор Канстантынопольскага патрыярхата. І гэта царква, якая адназначна засудзіла вайну, агрэсію, царква, якая у сваіх устаўных, можна сказаць, дакументах падтрымлівае дэмакратыю, свабоду чалавека. І сама царква пабудавана на такіх дэмакратычных прынцыпах. Гэта не так, як было
у мяне як у святара ў рускай царкве, калі вось такое жорсткае падпарадкаванне, калі мне казалі, што вы як у арміі павінны выконваць усе загады. Ну а я для сябе казаў і публічна казаў, што галоўны загад, які ёсць у маім жыцці, гэта загад Господа Ісуса Хрыста, гэта загад Евангелля. І для мяне гэта самае галоўнае і на першым месцы. І мне падаецца, гэта галоўнае для ўсіх, і праваслаўных, і, ну, калі шчыра, і для каталіцкіх людзей, для ўсіх, хто з верай у сэрцы, у Бога ідзе па гэтым жыцці. Дзякуй, вялікі отец Георгій, што Дзякуй вялікі, са святам вас таксама. З надыходзячымі святамі. Дзякуй вам і усім радасці велікоднай. Дзякуй вам. Ну, а мы працягваем, і зараз аўтар «Вусоў з Карыны» Цімоха Гудовіч раскажа нам пра тое, як гістарычны ўнёсак у развіццё беларускага хрысціянства зрабілі асветнікі, пратэстанты залатога веку. Катэхізіс буднага цэніцца двумя рэчамі. Найперш, ён вельмі добра напісаны, свежа, з прыкладамі, параўнаннямі. Гэты катэхізіс чыталі, перачытвалі і нават перакладалі ў наступныя дзесяцігоддзі ў розных краінах. Па-другое, напісаны ён быў рускай мовай для простых людзей. Ну, то бок, мовай старабеларускай. І гэта досыць незвычайная з'ява для тагачаснай пратэстанцкай, зрэшты, не толькі пратэстанцкай літаратуры. Спецыяльна для гэтага выдання з Вільні прывезлі шрыфты, якія засталіся ад Францыска з Карыны. Шрыфты прывезлі? Іх жа на клавіатуры набіраюць. А, ты пра гэта. Пра кнігадрукаванне ў нас ёсць асобны вялікі выпуск. Глядзіце вось тут, па спасылцы. Пасля таго, як Будны надрукаваў катэхізіс, ён замахнуўся на пераклад Бібліі на польскую мову. Яму не спадабалася, як гэта зрабілі ў знакамітай берасцейскай Бібліі, і ён пачаў рабіць свой пераклад. Подписчики, моя новая книга з'явілася у вольным доступе. Пытайце пра яе на кірмашах Вільні і Нясвіжа. Але калі хочаце атрымаць яе польскамоўную версію, напишите слово «катехизис» у каментарах да гэтага ролика. Я вам скину спасылку на мой закрыты телеграм-канал. Акция дзейнічае толькі до конца 16-го стагоддзя. Паспейце! А чаго на польскую? Ён жа па-беларуску пісаў. Фух, вось тут давайте разбирацца. Адзін з важных фундаментаў пратэстантызма палягае на тым, што людзі мусяць чытаць Божае Слова і разумець яго самі. Таму яны выступалі за ўсеагульную адукацыю, каб нават простыя людзі ўмелі чытаць, і таксама яны выступалі за пераклад Бібліі на ўсе магчымыя мовы. Ну і Будны сыходзіў з той жа логікі. У сярэдзіне 16 стагоддзя эліты ў ВКЛ ужо актыўна карысталіся мовай польскай, і таму большасць сваіх твораў ён пісаў па-польску. Але ў той жа час ён разумеў, што простыя людзі ў ВКЛ гавораць па-іншаму, мовай простай, рускай, і таму зрабіў кнігу на гэтай мове. Першы тэкст па-літоўску, дарэчы, таксама быў надрукаваны пратэстанцкім пастарам з той жа прычыны, але ўжо ў канцы 16 стагоддзя. Пры гэтым Будны пакінуў у прадмове да катэхізіса зварот да радзівілаў і іншых элітаў Вялікага княства літоўскага любіць не толькі замежныя мовы, але і славянскую мову, на якой гаварылі іх продкі. Такім чынам, ён звяртаўся да палітычных элітаў не адкідаць мову дзядоў. Але, на жаль, гэта быў ужо хутчэй крык у пустыні. Адбылася мара ўсіх жанчын, дзяцей, людзей, беларусаў і беларусак. Мы чакалі яго цэлы год. Вось як запусцілася раніца, так і чакалі. У нас у сцэнары напісана «Госць Уладзімір Пугач плюс музычны нумар». Сустракайце, Уладзімір Пугач. Будзе і Уладзімір Пугач, гітара. музычны нумар. А мы будзем казаць, што гэта вось чалавек, аўтар, музыка і фронтмен групы Джей-Морс? Ты скажы, навошта і для чаго мы паклікалі менавіта сёння Уладзіміра Пугача? Бо сёння? Сёння? Не сёння, 13-го. 13-го, а сёння якое? 11-е. Дзень, сусветны дзень рок-н-ролу. І вось Заўтра Орбана не выберуць у Венгрыі, а паслязаўтра будзе... Вітаем, вітаем. Мы не заўсёды так сябе вядзем, толькі калі вось... А гэта панядзелак сёння. Што такое рок-н-рол? Ці ты рок-н-рол?
Володь, адкажы, калі ласка. Вот тое, што грае гурт Джейморс, гэта Слухайте, рок-н-рол? ну рок-н-рол на сённяшні дзень, мне падаецца, гэта ўжо хутчэй штамп, чым некая характарыстыка дакладная. Калісьці гэта был спосаб аддзяліць адзін гатунак музыкі ад іншага. Зараз гэта хутчэй нагадвае лад жыцця, чым музычны гатунак, і стаўленне да свету, ступень унутранняй свабоды, ну, такія нейкія рэчы. Ты ўнутрана свабодны? Так, я ўнутрання свабодны і вельмі рады таму і дзякуй лёсу, што так атрымалася, што ёсць магчымасць быць унутрання свабодным, займацца амаль што ўсё жыццё любімай справай і сустракацца з прыемнымі людзьмі ў прыемных краінах. Это не про нас, это про людей у США. Гэта пра Каверына. Так. У мяне пытанне па сцэнару. Вы былі не так даўно у туры па ЗША, там сустракаліся з беларусамі, спявалі ім, яны спявалі разам з вамі. Калі не, можаце ківаць, што не. Якія там гэтыя людзі, якія прыходзяць на вашы канцэрты, ці свабодныя, якія адчуванні, калі ўжо не першы год ездзіце па свеце і сустракаеце беларусаў, якія любяць вас асабіста і ваш гурт? Мне падаецца, што мы за апошнія 4 гады з 22-го былі ўжо 4 разы з гастролямі ў Штатах, і была магчымасць даволі добра пазнаёміцца з беларусамі Злучаных Штатаў. Гэта людзі, якія вельмі пяшчотна ставяцца да беларускай культуры, беларускай мовы, усяго, што звязана з Беларусій, таму што яны даволі далёка адсюль. Польша вельмі па шэрагу чыннікаў нагадвае Беларусь, Злучаныя Штаты увогуле не. І таму, калі ёсць магчымасць зладзіць нейкую беларускую імпрэзу, канцэрт, сустрэчу з пісьменнікам, для іх гэта сапраўднае свята. То есть гэта людзі, якія трохі галодныя на нейкія сутыкненні з беларускай культурай. І калі ты прыязджаеш туды, ты бачыш, што табе сапраўды рады і прям вау. То есть это вельмі натхняе і заражае энергіяй. Яшчэ адна падзея адбылася у гурта Джейморс. Мінулым годзе было 15 год нашаму альбому «Электрычнасць», які выйшаў, тавталогія, 15 год таму. З гэтай нагоды мы выдалі вініл, які вам прынёс сёння ў падарунак. Калі ласка, карыстайцеся, калі няма праігрывателя, то падстаўка для патэльні вельмі добрая. Мы ў госці будзем са сваім дыскам хадзіць. Да. І вось, калі каго цікавіць, то гэтыя ёсць у сеціве, можна знайсці, яны ёсць. Набыць можна. Канешне, яны для гэтага былі створаныя. А ў гэтым годзе, 26-м, спаўняецца 20 год нашаму альбому «Басіком па маставой», таксама плануецца вініл. Чакаем вініл. Якія вялікія канцэрты плануюцца? З бліжэйшых вялікіх гэта, падаецца, летні фестываль, які будзе 12-13 чэрвеня ў Варшаве, дзе будуць беларускія, расійскія і, падаецца, украінскія гурты разам граць свае музычныя сеты. А мы можам зараз задаваць гэтае пытанне? Я разумею, што хочацца пытаць. Столькі хейту зараз я пабачыў у сеціве наконт таго, што Вольскі, Пугач, носьбіты беларушчыны ў эміграцыі будуць выступаць на адной сцэне з расейцамі. Так, мне падаецца, даволі важны чыннік, якія расейцы. З расейцамі! Яны лічаць, што не бывае добрых расейцаў. Ну, яны так лічаць. Ёсць людзі, і іх большасць, якія лічаць трохі па-другому, што чалавека можна ацэніць па яго ўчынках, а не па таму, дзе ён нарадзіўся і на якой мове размаўляў з матуляй. Дзякуй. Больш за тое, я паспрабаваў напісаць, адказаць гэтым хейтарам, што Пугач і Вольскі будуць выступаць на адной сцэне не з расейцамі, а з грамадзянінам Великабрытаніі Гребеншчыковым і грамадзянінам Ізраіля Макарэвічам. У якога беларускія корні, у яго дзед з Брэсту. Нават гэта не аснова. Так. Але мне падаецца, калі кажуць пра вялікі фестываль, на які трэба прадаваць квіткі, гэта добра. Калі кажуць ва ўсялякім розным. У вас яшчэ ёсць нешта новае? Стаўленне сапраўднага маркетолага.
Ну, купляйте квитки, купляйте, приходите, самі здыміце, напишите ў сторис, як вам спадабалася, джейморсаўскі канцэрт. Да пачакайте, давай про альбом паговорим. У нас ёсць пытанне про альбом да дня. Размаўляюць. Слухайте, гэта запіс, да? Я так разумею, гэта пра мы. Таму як мы сябе паводзім, не, гэта пра мы. У нас так як все змянілася. У нас так живенько. Мы можем себе дозволить... Якая ступень свободы? Ступень свободы на Белсате. Калі ласка, ставьте подобайки. Зараз Дениске прилетает. Тихо. До Дня палітвязня вяртаемся. Гэта істотная і цікавая такая инновация у вашей, мне подается. Инновация наша? Ну, мне подается. День палітвязня? День палітвязня, альбом, что вы рыхтуеце. Я ніколі, мабыць, про Чорнобыль бачила вось тое, што вы прысвячалі. Палітычна, але гэта сацыяльна-палітычная будзе нейкая твор. Калі ўвогуле разважаць пра то, як паўплывалі падзеі апошніх 5 гадоў на нашу творчасць, то першае, што трэба вызначыць, што ў нас з'явіліся песні на сацыяльныя тэмы. Іх, мне падаецца, раней увогуле не было, але тое, што баліць зараз, то і пра тое пішацца. І гэта пачалося менавіта ў 20-м. З'явіліся песні, там, «Дыхаем зноў», «Даруй» і так далей. І нейкім лагічным развіццём гэтага ўсяго стала наша супраца з Купалаўскім тэатрам уже тут, у Польшы, у Варшаве. Мы стварылі разам, я музычную частку, хлопцы драматургічную, спектакль паводле кніжкі Максіма Знака «Закамерон». Вы ведаеце, што мы уже 2 гады, амаль што 2 гады граем гэты спектакль. І як працяг гэтага супрацоўнічества, гэтага калаба, я вырашыў з гуртом «Джейморс» зрабіць прафесійны запіс як альбома гэтых песен. І вось зараз мы над гэтым працуем і спадзяюся, амаль што ўпэўнены, што 21 траўня на Дзень палітвязня мы выдадзім афіцыйны рэліз гурта «Джейморс» сумесна з вольнымі купалаўцамі. Давайте кавалачак паглядзім. А ці будзе там наша любимая песня на невядомай мове? Канешне, яна будзе. Там будуць все песні, якія былі прыдуманыя і граюцца ў спектаклі. І будзе акардэон амаль што ва ўсіх песнях. Вось Сержук грае на акардэоне. Будзе акардэон, што раней не было тыпова для «Джейморса», але тут адмысловы такі праект. Слухай, а как сам Максим Знак адрэагаваў? Ён же быў на вашым спектаклі. Толькі ён выйшаў з-за кратаў і прыехаў у Варшаву, і вось вы пацягнулі яго. Давайте паглядзім гэты фрагмент. Нам Саша Івулін дазволіў яго паказаць вам. Як Макс рэагуе. Давайте паглядзім на гэтае відэа, калі ён прыходзіць. Гэтыя пацеркі эмоцый. Як гэта было? Што вы адчувалі, што казаў Максім? Так супала, што напрыканцы снежня у нас быў запланаваны чарговы спектакль у Варшаве, і беларускі ўрад з намі нічога не сагласоўваў, выпусцілі палітвязняў, дзякуй Богу. І Максім якраз прыкладна за дзень да спектакля здолеў трапіць у Варшаву. Напэўна, лагічна мы яго запрасілі, і ён не адказаў, яму было вельмі цікава. Ён прыехаў прыкладна за час да пачатку спектакля, пасядзелі ў грымёрцы, он трохі асвоіўся. Бачна, што ён толькі-толькі выйшаў, по таму, як он сябе паводзіў. Ну, гэта заўсёды бачна. Я яшчэ пытаўся прызвычаіцца да новага ладу жыцця, пра які не марыў там 3 дні таму. Вось. А пасля спектакля мы, канешне, запрасілі. Дарэчы, гэтае відэо са спектакля в Кракове, гэта 3-й спектакль, на які прыехаў Макс. Пра гэта трохі пазней. Дык вось, мы запрасілі, ён выйшаў і зрабіў вельмі кранальную прамову для гледачоў і для чалавека, які толькі выйшаў. Гэта гучала вельмі моцна, вельмі ўпэўнена, і бачна, што это вельмі моцны чалавек, якога папросту не зламіла нічога. А пазней ён з намі паехаў у Вроцлаў на спектакль і паехаў з намі ў Кракаў на спектакль, з якога, дарэчы, відэо гэта, што вы зараз глядзелі. Ну, мы так амаль што пасябравалі, таму што пакуль мы 2 гады гралі спектакль і цытавалі Макса, было такое адчуванне, што мы з ім вельмі добра знаёмы. І калі ён прыехаў, я з ім пазнаёміўся, проста першае, што зрабіў, я з ім абняўся, незнаёмым чалавекам.
Просто такая реакция. Ну і ось... Той самий момент аўтара. Але Так і было. Так супало, што Сыграй, калі ласка. На гітары? На гітары, так. Нагадаю, гэта... Музычны нумар. Той самы музычны нумар, які мы абяцалі. Гэта музычны ўрывак са спектаклю па п'есе Максіма Знака, па матывах Максіма Знака «Закамерон». Вось я цяпер ведаю, што петь, да? Не. Ён так упэўнена сказаў, я думаю, адкуль ты... Слухайте, а ідэя это добрая. Давайте нешта не рэпетаваў, але зараз паспробую згадаць. Больш зручна табе будзе. Да. Ну вось тады можна зброю сыграць. Гэта песня, якая трапіць у спектакль, трапіла ў спектакль і трапіць у альбом. Не вельмі такая пазітыўная ранішняя, але калі мы пра дзень рок-н-ролу, то больш-менш пасуе. Галоўнае не спаць. Холодная земля, колькі нам блукаць вночы, ад роспачы да роспачы. Цудоўныя агні на золаку ў вачах, сталыя не па гадах, за колеры карані. Трывай лес, але дыхай на зло ім. Твой пульс у сусвеце, самая злая зброя, дзе сонца жывое, дзе неба над намі, там і ёсць наш лёс. Як пацеркі ў траве, зямля губляе нас, то хуткі, то павольны час, ідзе і не спыняе бег. Усё шукаем шлях, запылены абшар, з усмешкай на холодны твар, з раскіданым гняздом грудях. Трывай лес, але дыхай на зло ім. Твой пульс у сусвеце, самая злая зброя, дзе сонца жывое, дзе неба над намі, там і ёсць наш лёс. Ух, дякую вялікі. Ідзі да нас, Андруша, я ведаю, я таксама зорак неяк баюся, але ж ён свой, самы родны. Праграма ўжо амаль скончана. Наш фан-клуб становіцца шырэй. Разам поедзем піць каву зараз? Таксама добра. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Сасіска ў цесце, вось туды ты нам паказаў. Хлопцы, гэта пасля эфіру. Дзякуй, што прыйшлі. Давайце па-нармалёваму скончым гэты эфір. Дзе я, дзе рок-н-рол? З усіх этих трох складнікаў рок-н-рол і то, нічога не ведаю. Cry all the time. Давай вот это наркотики. Cry all the time. Працуйте самі, як хочаце. Ты можаш спяваць, а мы пачытаем трошку каментароў, што сёння пішуць нашыя гледачы. Вось, да прыкладу, пытанне, дарэчы, о хорошай монеточке. І пішуць, так, а яна грамадзянка якая, пытаецца ў нас? Ну, России. Пишут, что, ну, да ничего, это просто комментар. Покидаем его без комментара. Уже отказывать на питанням не треба, як і не треба комментовать комментарии. Но если СМС не громадянин Британии пишут нам, непокоить, что... Гребенщиков громадян Британии. Что вы слухайте, калі ласка, что мы кажем? Не, это великие, вы, мабуть, у Фейсбуку не бываете, а у Фейсбуку там, калі вас нема, отбываются некие подеи. Так это вельми добро там не быть тады.
Ну, так павінна быць спасылка Таму на што квіткі. у жыцці сапраўдным таксама вельмі Мы шмат. читаем комментарии. Добра, мы читаем еще про блокировку Ютуба, бо клипы ж у нас так само на Ютубе. Ютуб нам не треба, как Беларуси блоковали. Не трэба. И новости пишут, ничего страшного, блокировка Ютуба не зламать человека, який вырос на ДФ-фильмах. Absolutely yes. Absolutely yes. Добре. Перекладите, калі ласка, моладзі, про што гаворка ідзе. Да, Про дома, дыафільмы. дома поговорим. Что такое диафильм? Фильм это не Кострава, Куды мяса? Гэта куды мяса кладзеш і там круціш, не крутиш, і веганская, пасля напевно, фарш. не, это ж молодевая, не дуйте. Добре. Так, у СССР не было Ютуба, и тем не меньше советский режим ляснул. Гэта вельмі Сувязь. вельмі цяжка зразумець, але дзякуй, што вы гэта Нема. пішаце. Аставце падабайкі, пакуль каля мяне легенда беларускага Так, и заодно фоточку обновишь у одноклассников. Зрабіце мне крупны. Зроби фотокарточку для одноклассников, поменяем аватарку ободвум нашим ребятам. Давай яшчэ што. Яшчэ каментарі. З іншага боку, піша Владимирович, плюс блакавання ў тым, што наступствы карпаратываў лепш узгадваць у Інстаграм, чым на Ютуб. Ну, вы ведаеце, што можа быць усяляка на карпаратывах, і калі выкладаюць у Ютуб, то гэта сварка і скандал, што называецца. А в Інстаграм нормально. Подказваюць. А запытайце у Володі, як яму у 50 год. Яму яшчэ няма 50. Не ведаю. Вось праз тыдзень. Яшчэ, ну так ён яшчэ до 50. Хлопец до 50. Адказ не ведаю, потому што мне няма яшчэ 50. Ці вы не рыхтуецеся да... Ці мы рыхтуемся да чаго? До 50? Спрымання гэтага круглага, як... Ну, по досвіду ні адзін юбілей, ні адзін дзень народжання мне не радыкальна не змяніў маё жыццё. Спадзяюся, што і не адбудзецца гэтага і зараз. Просто я звычайна па апошнім часам люблю вандраваць. Паеду недзе на нейкую вандроўку. Я ведаю, што я не адзін так раблю. Мы дамовіліся, калісьці мы поедем на Амазонку. Мы с тобой домовились. Джунгли на Амазонке. Да. А сегодня у нас таксама раніца, прысвечаная Владимиру Пугачу. Владимир Пугач гость, Владимир Пугач спяваў, Владимир Пугач будзе у нас. Нам трэба відэа. развітвацца, але я не магу не сказаць, што Дзяніс і нарцысы ў адным кадры выглядалі великолепно. Дзякуй, сустракаемся заўтра. Заўтра сустракаемся, прыходзьце раніцай, мы будзем на гэтым месцы, ну, амаль усе будзем на гэтым месцы. Ты писала стихотворение про твои обо мне впечатления. Слушайте, вы такие бадьёры. Фотокарточку маме дала посмотреть. И у следующее воскресенье запросила меня на день рождения. А после фотокарточку папе дала посмотреть. Розовый закат, поверни это время назад. Розовый закат, соотечественник мой и брат. Розовый закат, кто тут прав, кто тут виноват. Разберись, розовый закат, разберись, розовый закат. Я пришел, чтоб с тобой пообщаться, может быть, навод поцеловаться, чтобы начать с тобой встречаться, ну, в общем, ходить. Бросил взгляд. Сёння на Белсаце. А 19-й гадзіне менскага часу падсумуем галоўныя падзеі дня ў інфармацыйным выданні «Аб'ектыў». А 19:20 дакументальная стужка «Кіт з Лорена». І а 20:25 прэм'ера мастацкай стужкі «Саната». Гісторыя пра тое, як хлопец, якога лічылі аўтыстам, адкрывае свет гукаў і ідзе да мары зрабіцца піяністам. Заставайся.